Прабач, коце, я незнарок. Акрамя словаў прабач, прабачце, у беларускай мове ёсць шмат іншых, каб павініцца. А ці ведаеце вы іх усе? Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Працягваем палявое вывучэнне адсотку беларушчыны ў галовах менчукоў. У прыватнасці тэму беларускі моўны этыкет на беларускай вуліцы. Журналісцкая каманда выйшла на паляванне за беларускімі прабачэннямі у спадзеве, што рэспандэнты закідаюць нас рознымі іх варыянтамі ды формуламі. Але не дзівам аказаліся правалы у іхнай моўнай памяці. Уявіце, што я наступила вам на ногу не спецыяльна. А каб я не злавалася, што вы скажаце мне? Извините, пожалуйста, но вы наступили мне на ногу. А по-беларуску? А я дрэнна ведаю беларускую мову. Аднак гэта ўсё ж адзінкавыя выпадкі. Сярод суразмоўцаў відавочна пераважалі старэйшыя школьнікі. Відаць, акурат недзе непадалёк скончыліся заняткі. Яны пераключаліся на беларускую мову лягчэй. А тыповым быў наступны адказ. Вось уявіце, вы наступілі мне на ногу не спецыяльна. Што вы скажаце, каб я не злавалася? Прабачце, калі ласка. Прабачце. Прабачце, калі ласка. Прабачце, калі ласка. Прабачце, калі ласка. Заўважу, што паводле правілаў мілагучнага беларускага вымаўлення шыпячы гук прыпадабняецца да наступнага свісцячага. Пажадана казаць прабачце. Беларуская мова, як развітая мова з доўгай традыцыяй, мае куды большую палітру выбачальных словаў. Цікава, чаму ж нашыя рэспандэнты усе як адзін назвалі менавіта гэтае? Можа, нашыя школьнікі знаходзяцца пад уражаннем вялікага верша вялікага паэта? Спявае Данчык. Маці родная, маці краіна, не усцішыцца гэтакі боль. Ты, прабач, ты прыймі свайго сына, за цябе яму мерці дазволь. То лятуць тыя коні, срэбнай збруяй далёка грымяць старадаўняй крывіцкай пагоні. Не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Але ж у афіцыйна дзейнай школьнай праграме вывучэння беларускай літаратуры пагоні Богдановічавай няма. Так што прычына небагатага выбару сінонімаў нейкая іншая. Ці ўспомняць нашыя суразмоўцы яшчэ сінонімы для выбачэння, калі іх настойліва папрасіць? Якія ваш яшчэ варыянты ёсць? Плохо знаю беларускі, не знаю. Ой. Ой, и все. Наверное, других нету. Ще можна, якія варыянты? Не помню. Ніхто не назваў тое самае «выбачай», «выбачайце», хаця іх як асноўныя для выбачэння прапаноўвае Ян Станкевіч у сваім культавым маленькім крывіцкім слоўнічку і яшчэ дадае. Калі хто за аказаную ім ласку услугу пачуе дзякуй, дык ён таксама мае адказаць «выбачай, выбачайце». Гэта значыць «выбачай, што не ўгадзіў ляпей». Прыклад «дзякую вам». Няма за што, выбачайце. Не прыпомнілі нашыя паддоследныя таксама іншых выразаў. Давялося падказваць. А што такое даруйце? Даруйте. Простите, что ли? Простите, как бы, когда не простите за что-то, а просто простите, что я вот наступила на ногу. Такое даруйце, напрыклад. Даруйце, гэта таксама адзін з варыянтаў. А даруйце? Простите? А даруйце? Ну вот, хороший вопрос. Па праўдзе, хоць апошняя рэспандэнтка разгубілася, бальшыня слова «даруйце» прыпамінае, але яно ў пасіве. Дарэчы, беларускае «даруйце» не зусім адпавядае расейскаму «прасціце». Як і часта бывае, хоць мовы роднасныя, але семантычны водападзел паміж словамі не супадае. У перакладзе песні нямецкага Лідермахера, песняра Райнгарда Мая, беларускі паэт Георгій Ліхтаровіч ужыў абодва словы і «прабач» і «даруй», і яны не абсалютныя сінонімы. Не ведаю, ну як жа змог пакрыўдзіць я цябе.
Даруй ты мне помылок зло, поверь моей мольбе. Не устану я прожить без кахання, одно надею познач. Пачуя чай майго літання, прабач, толькі прабач. Пачуя чай майго літання, прабач, толькі прабач. Песню выконваюць Галіна і Барыс Вайханскія. Дык вось просьба дараваць, літаральна падараваць ласку пасля правіны. Яна бывае мацнейшая за звычайнае мяккае «выбачайце». Даруй, каханая, так скажуць не пра адціснутую нагу, а пра больш паважную віну. Або калі развітваюцца назаўсёды, як у трагічнай песні беларускага лёсу «Край ты мой край» з народнага альбому. Мы допить не паспелі да дна, як раптоўна пачулі вайна. Ты сказал мне даруй и бывай, и пошел боронить наш край. Край ты мой край, край, хей нам край, дай веры, дай, и мы пераможам. Выпрабуем на нашых рэспандэнтах яшчэ адно беларускае выбачальнае слова, таксама стылістычна афарбаванае. А что значит «перепрошаю»? Не, перший раз чую. Без понятия. Что такое «перепрошаю»? Переспрашиваю. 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 Вось так. Але ж перапрасіць слова класычнае, ужываў яго і Купала у раскіданым гняздзе. Зоська кажа Сымону пра паніча. Ты угнявіў яго, Сымонка, пазволь я пабягу і перапрашу. Гэта дакладна пакуль што яшчэ школьная праграма. Перапрашаю вас, гэты выраз жыве ў акадэмічным асяродку. Так часта казаў з уласцівай яму этыкетнай вышуканасцю прафесар Ніл Гілевіч, у тым ліку на лекцыях для майго курсу філфаку. А яшчэ ж можна сказаць і прашу прабачыць, і прашу прабачэння, і я ненаўмысна. Нямала спытаных маладых людзей гавораць някепскаю беларускаю моваю. Але як толькі даходзіць да звычайных штодзённых выразаў, іх і бракуе. Чаму? Вы выбачаецеся по-беларуску. Як часто вы выбачаецеся по-беларуску? Часто я выбачаюсь по-беларуску. Калі на уроках беларускай мовы ці дзе яшчэ. А вось у паўсядзённым жыцці? Амаль не ўжываю беларускую мову. Не размаўляю на ёй. Мабыць, толькі калі чытаю нешта, напрыклад, у інтэрнэце, а размаўляю не, вельмі рэдка. Дарэчы, ніхто не ўжыў поўны выраз «прабачце мне». Мовазнаўца Пётр Садоўскі нагадвае. Як ужываць дзеяслоў «прабачыць», каго ці каму? Правільна гаварыць «прабачце мне» і гэтак далей. Журналісты пішуць «прабачце мяне за мой» на ўзор рускай мовы. Але беларускае слова вельмі празрыстае. Прабачыць значыць зрабіць так, быццам ты нешта прабачыў, як праслухаў, прапусціў па-за ўвагай, паступіў міласэрна і высакародна. Каб такое тлумачэнне было ў школьным падручніку. І выснова. Трэба радыкальна мяняць праграмныя мэты і змест школьнага прадмету «беларуская мова». Не прымушаць зубрыць разбор сказаў, складаназалежных з даданымі спосабу дзеяння, а вучыць камунікацыі па-беларуску, гаварыць на ўсе тэмы, пісаць смс-кі і твіты. Інакш школьны прадмет «беларуская мова» рызыкуе стаць бессэнсоўным. Выбачайце мне мой радыкалізм. З вамі быў Венцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.